Знакаміты, магутны ды жартаўлівы вавельскі цмок і ягоны сябар. Майстар патэльні Баўтрамей Барталіні, гербу «Зялёная пятрушка», запрашаюць вас паглядзець незвычайныя прыгоды пад назвай «Экспедыцыя прафесара Губкі». Вось першая частка «Таямнічая ноч». Месца падзеяў – Кракастан, дзе шчасліва ўладарыць мудры князь Крак. Але спакою краіны пагражае небяспека. Пасланне для прафесара. Кто там? Вітаю ганца князя. Адчыняй. Вітаю цябе, любы прафесар. Калі ласка, сядай. Вітаю цябе, майстар патэльні. А што гэта за патаемны сход? Сустрэча старых сяброў. Сядайце, даражэнькія. Давайце вып'ем мёду. За здароўе прафесара Бальтазара. Многія лета. З якой нагоды гэтыя віваты? Зараз вы даведаецеся. Вітаем вас, князю Крак. Вітаю вас, даражэнькія. Сябры, я звяртаюся да вас у патрэбе. Краіне пагражае небяспека. Пражэрлівыя малпіны ўрываюцца на нашы палі і сады ды выядаюць усю расліннасць. Самы час гэтым заняцца.
Менавіта таму мы сабраліся патаемна. Прафесар, што вы ведаеце пра малпінаў? Як сцвярджае вядомы Брамборс, малпін — гэта двухногая істота, падобная да малпы, ростам каля метра. У яго спічастыя вушы, доўгі хвост, есць ён кару ды лісце садовых дрэваў, зерне, яйкі і нават малых звяроў. Трэба неадкладна выслаць экспедыцыю, каб знайсці іхняе гняздо, вывучыць звычкі ды прычыны вандраванняў. Прафесар, вы ж не адмовіцеся ад удзелу? Я гатовы. А ты, Балтрамею? Калі цмок, дык я таксама. Не магу дачакацца. Тады я прапаную выпіць за поспех экспедыцыі. А вось і наш транспорт. Гэта ж мой куфар. Ты не памыляешся? Яго прынеслі з твайго дому? Бо мы вырушаем на золку. Пераклад Юля Косціна чытаў Александр Леонович.